Веда гэта тое, праз што мы асэнсоўваем свет. Фактычна тыя веды, якімі мы валодаем, тыя схемы, якія мы вывучылі, калі вучыліся ў школе, ва ўніверсітэце, чыталі кнігі, даюць нам магчымасць разумення і адасоблення розных з'яваў рэальнасці адно ад адной. Мы разумеем свет праз тыя веды, якія у нас ёсць. І гэтая веда арганізуе нават канструкцыю таго, што мы бачым навокал. Калі вы абазнаны ў нейкай сферы, напрыклад, у сферы псіхалогіі, то звычайная камунікацыя паміж людзьмі можа выглядаць як адлюстраванне іх псіхалагічных адносінаў. Напрыклад, барацьба за ўсталяванне нейкіх статусаў дамінацыі, ці вы можете бачыць у гэтай камунікацыі нейкія схаваныя комплексы аднаго чалавека перад іншым чалавекам. Таму для палітыкі, для функцыянавання палітычнай рэальнасці вельмі важныя тыпы ведаў, якія выкарыстоўваюць людзі, якія ўваходзяць у гэтыя палітычныя сітуацыі. Гэтых тыпаў веды можа быць 4. Першы тып – гэта звычайная жыццёвая веда чалавека. Кожны чалавек, у прынцыпе, жыве ў гэтай палітычнай рэальнасці, сутыкаецца з ёй, і ён штосьці пра яе ведае на такім пабытовым узроўні. Як кажуць, кожны чалавек у пэўным сэнсе з'яўляецца палітолагам, бо штосьці можа распавядаць пра рэальнасць палітычную. І гэта часам стварае вельмі вялікія складанасці для прафесіяналаў, якія вывучаюць палітыку, але іх меркаванні ўспрымаюцца таксама як звычайныя пабытовыя меркаванні людзей пра палітычнае. І вось тое, што распаўсюджана як такая пабытовая веда пра палітыку, яна ў значнай ступені арганізуе адносіны масаў да палітыкі і ўрэшце рэшт уладкаванне палітычнага рэжыму у краіне. Калі, напрыклад, мы думаем, што усе палітыкі злачынцы, альбо мы думаем, што палітыка – гэта брудная справа, то хіба гэта не вызначае нашыя паводзіны ў адносінах да палітычнага? Калі мы так думаем пра палітыку, то, хутчэй за ўсё, мы не будзем прымаць актыўнага ўдзелу ў палітыцы, мы будзем трымацца ад яе адасоблена і думаць пра тое, што нашае жыццё ніяк не звязанае з вось гэтай бруднай дзейнасцю брудных людзей. З іншага боку, калі мы бачым у палітыцы сродак вырашэння пэўных праблемаў, калі мы бачым у палітыцы магчымасць змяняць нашае жыццё, то, хутчэй за ўсё, калі такія веды шырока распаўсюджаныя грамадстве, то будзе дамінаваць іншы тып палітычных паводзінаў. Людзі будуць імкнуцца ўдзельнічаць у палітыцы, будуць імкнуцца праз дамаўленне палітычнае вырашаць тыя праблемы, якія стаяць перад імі ўласнымі рукамі. А акрамя вось гэтага пабытовай веды, жыццёвай веды пра палітыку ёсць веда прафесійная. Гэта прафесійная навуковая веда і спецыяльныя людзі займаюцца вывучэннем палітыкі. Гэта адбываецца ў межах розных дысцыплінаў, але перш за ўсё паліталогіі. Паліталогія ўзнікае напрыканцы 19 стагоддзя адразу ў шматлікіх краінах. Гэта ў асноўным краіны Еўропы і пазней Паўночнай Амерыкі. І з гэтага часу пачынаецца такое сур'ёзнае вывучэнне палітыкі. І зараз мы маем вельмі шырокі корпус ведаў пра тое, як уладкаванае палітычнае жыццё, якія працэсы там адбываюцца, ёсць спецыфічныя тэорыі адносна дзяржавы, адміністратыўнага кіравання, узаемадзеяння групаў, інстытуцыянальнага аспекту палітыкі, міжнароднай палітыкі, параўнаўчай палітыкі, параўнання розных палітычных рэжымаў і гэтак далей, і гэтак далей. Але галоўнае тут, што палітолагі і навукоўцы з іншых дысцыплінаў, увага якіх накіравана на палітычнае, яны імкнуцца вызначыць, даследаваць гэтую палітыку і зразумець, як яна ёсць насамрэч.
Гэтыя людзі не з'яўляюцца непасрэдна ўдзельнікамі палітыкі. Навукоўцы як бы пазіраюць на палітыку зверху і імкнуцца вылучыць тыя заканамернасці функцыянавання, якія звязаныя з палітыкай. І гэтая веда сама па сабе дае нам магчымасць разумець палітыку і тлумачыць некаторыя палітычныя з'явы, але вельмі рэдка навуковая веда без дадатковай працы з ёй можа даць нам магчымасць зразумець, як штосьці змяняць у палітыцы. Каб разумець тое, як змяняць, нам трэба перайсці ад такога навуковага падыхода да веды, ад навуковага разумення палітыкі да тэхналагічнага яе разумення, у пэўным сэнсе інжынернага яе разумення. Таксама як інжынерная веда, інжынерыя сама па сабе, якая нараджалася праз зліянне практычных падыходаў да таго, як штосьці зрабіць. Напрыклад, людзі заўсёды штосьці майстравалі. Яны рабілі нават вельмі складаныя рэчы, але без спецыфічнага тэарэтычнага навуковага абгрунтавання гэтага. І толькі ў 19 стагоддзі адбываецца зліццё філасофскай, навуковай веды з вось гэтай практыкай. І праз зліццё навукі з практычнай веды нараджаецца інжынерыя. Інжынерыя не накіраваная на разуменне чагосьці, яна накіраваная на стварэнне чагосьці. Інжынер, ён будуе мост, альбо архітэктар будуе будынак, альбо канструктар стварае нейкую дэталь машыны, ён не імкнецца ў гэтым сэнсе зразумець, як яна функцыянуе. Ён імкнецца стварыць яе так, каб яна выконвала пэўную функцыю. І ў палітыцы таксама ёсць такога кшталту інжынерная веда, якая грунтуецца на палітычных тэхналогіях. Накапленне навуковай веды яно дазволіла зразумець тыя заканамернасці палітычных працэсаў, якія ёсць, і дазволіла канструктыўна адносіцца да таго, што адбываецца ў палітыцы. І праз вось гэтую палітычную тэхналогію мы можам ставіць пэўныя задачы і вырашаць іх. Так, у дзяржаўнай палітыцы мы можам ставіць розныя задачы, напрыклад, падвышэнне дабрабыту грамадзянаў. І мы, ставячы такую задачу, думаем пра арганізацыю палітычнага жыцця, арганізацыю пэўных заканадаўчых рамак такім чынам, каб гэты дабрабыт падвышаўся. Вось зараз у Беларусі мы спадзяемся на тое, што стварэнне IT-краіны і прыняцце дэкрэту пра парк высокіх тэхналогіяў 2.0 дазволіць нам прыцягнуць у краіну шмат інвестараў і стваральнікаў IT-прадукцыі, якія праз падаткі будуць узбагачаць наш беларускі бюджэт і дабрабыт нас усіх з вамі. Гэта ў пэўным сэнсе такая інжынерная веда, інжынерны падыход да змянення палітычнай рэальнасці. І тое самае адбываецца у межах тэхналогіяў, палітычных тэхналогіяў, якія распрацаваныя на розныя і накіраваныя на розныя аспекты палітычнага жыцця. Мы можам казаць пра электаральныя тэхналогіі, пра тэхналогіі адвакатавання, пра тэхналогіі палітычнага маніпулявання, пра медыа-тэхналогіі у палітыцы. І акрамя вось гэтых трох тыпаў веды можна яшчэ вылучыць і чацвёрты тып. Гэта тып веды, які звязаны з уяўленнем пра будучыню. Мы імкнемся заўсёды да нейкай лепшай будучыні. Мы спрабуем авалодаць гэтай будучыні і кантраляваць ёй, зрабіць яе менш непрадказальнай альбо накіраваць да пэўных зменаў. І тады мы нейкім чынам уяўляем гэтую жаданую будучыню у выглядзе, напрыклад, нейкай утопіі, але не толькі. Гэта могуць быць і палітычныя стратэгіі, і палітычныя праграмы. Менавіта яны задаюць вось той вобраз жадаемага будучага, які ёсць, і мы тады з гэтага будучага выводзім пэўныя правілы, пэўныя
дзеянні, якія набліжаюць сённяшнюю сітуацыю да зменаў у жадаемым кірунку. І важна, што гэтыя змены ажыццяўляюцца не аўтаматычна, не самі сабой, не толькі праз тое, што мы уяўляем сабе штосьці, але праз тое, што мы, асэнсоўваючы іх, падрыхтоўваем пэўны інструментар зменаў. Таму палітычная праграма, праграма палітычнай партыі, калі яна сапраўдная праграма, гэта не толькі апісанне таго, чаго мы хочам, але і апісанне таго, як гэта зрабіць і хто гэта будзе рабіць. Вось рацыяналізацыя такім чынам палітыкі, рацыяналізацыя такім чынам уяўлення пра будучае, яна дазваляе нам рухацца да таго, што мы б хацелі мець у будучым. Чым больш разумна, чым больш рацыянальна пабудавана наша канструкцыя будучыні, тым больш шансаў яна мае на тое, каб сапраўды ажыццявіцца.